Валера! Привет! Вітаю, Сергей Миколаевич, смачно есть. Спасибо. А я тебе вот гроздистикой колбаски привез. Хочешь попробовать? А? Хочешь? Хочешь, а не можешь, да? Ты же за границей. Я с собой пришла. Придется самому съесть. Отже ж, Сергей Миколаевич, жарточки у вас, як колорадские жуки на бульбе. Знаешь, а у нас на работу других не берут. Лепш расскажите, як з'ездили. Минулым разом нешта вы боялися ехать до нас у городню. Ну, а як у выніку там? Страшно было? Не, знаешь, не страшно. Ну, чуть-чуть экзотично. Знаешь, это ваша городня, как ты говоришь, она какая-то не такая. Ну, другая. Ну, красивая, но другая. Черт побери. Нам экскурсию делали. Ну, по костелам повозили, в замке завели, рассказали про этого Тизенгауза. Ну, интересный был мужик, ну, такой бестолковый. Это вы с собою, с вашими коллегами, с сучасными управленцами пораўноўваеце? Да, конечно, сравнение с нами. Мы продуманные, проверенные, прошаренные, как молодежь говорит. Хотя, конечно, всякие бывают. Но вообще, знаешь, я впечатлился, если честно. Какая-то там в этой городе другая, вот, более какая-то западная Беларусь. Но при этом Беларусь. Даже уезжать не хотелось. Горад не ўсім падабаецца, Сергей Миколаевич. Вітаўту спадабалася, Стэфану Баторыю спадабалася. Цяпер вось і вам таксама спадабалася. Ладно тебе, Валера. Немножко переборщил ты со сравнениями. Или ты иронизируешь? Ладно, потом с тобой разберутся. Но знаешь, какая у меня проблема? Валера, вот странно. Назад в Могилев не хочется. А что такое, Сергей Миколаевич? Ну, что там у нас? Храмов столько красивых нету. Короли наш город не любили. Ну, Николай II только жил, да и то от безысходности. Легенд мало. Только фабрики, заводы, производство всякое такое. Ну, обычный областной центр, знаешь, без изюминки. Это обидно. И вообще, Восточная Беларусь почему-то беднее Западной. Не понимаю, с чем связано. Заводов больше, а истории меньше. Вот посмотреть не на что. Ну, нічога сабе вас перакруціла, Сергей Миколаевич. Тыдзень таму вы адваротнае гаварылі. Зрэшты, яно і не дзіва. У горадні з людзьмі і не такое здараецца. Быкаў вунь прозу пачаў пісаць, Богданович вершы. Можа, вы таксама штосьці там пачнеце пісаць замест усіх гэтых вашых дакладаў і даносаў. Типун тебе на язык, Валера. Свободное творчество приводит к необратимым последствиям. А карьеру, знаешь, развивают только докладные записки, а также грамотные, выстроенные публичные выступления, ну и тосты. Ого як. Ну што ж, ваша жыццёвая пазіцыя цалкам зразумелая, Сергей Миколаевич. А што наконт Магілёва, дык вы не адзін гэткі расчараваны. У беларускім грамадстве сапраўды пануе хібная думка, што уся самая цікавая і сапраўдная гісторыя ёсць толькі на захадзе нашай краіны. А ўсходняя Беларусь нібы цалкам вынішчаная камуністамі і таму нецікавая. Дык вось, Сергей Миколаевич, гэта неправда. Ну, поверьте мне, зацятаму заходніку, гарадзенцу. Ну, конечно, неправда. Коммунисты строили, а не уничтожали. Рад, что ты это признаешь, Валера. Да не, Сергей Миколаевич. Да гістарычнага збяднення ўсходняй Беларусі камуністы насамрэч прыклалі нямала высілкаў. Гэта факт. Няправда тое, што на ўсходзе няма гісторыі. Гісторыя там ёсць і яшчэ якая. Асабліва у Магілёве. Ну-ка. Интересно послушать. Ну вось што, глядзіце, за саветамі. Магілёў сапраўды стаўся гэткім сабе тэхнакратычным месцам, вядомым найперш фабрыкамі і заводамі. Але калі прыгледзецца крыху глыбей, то адкрываецца вельмі багатая гісторыя вельмі важнага для Беларусі места. Пасля захопу Масквою Смаленску ў 16 стагоддзі Магілёў стаўся галоўным праваслаўным цэнтрам Вялікага княства Літоўскага і адначасова адным з самых вялікіх месцаў у ВКЛ, дзе перасякаліся адразу некалькі буйных транспартных артэрыяў. Цэнтральны з якіх быў, вядома ж, наш Дняпро. Ага, і пры гэтым Магілёў гэта места цвераць, альбо фартэцыя, крэпасць, ну бо стаяў на мяжы з адвеку варожай Масквою. І гэта ўсё разам і пераўтварыла Магілёў у своеасаблівы феномен нашай гісторыі. И что это за феномен такой? Ну вось, можам па самых розных сферах прайсціся. Да прыкладу,
палітыка. У Магілёве было вельмі моцна развітае магдебургскае права. Гэтае место замацоўвала свае дакументы пячаткай чырвонага воску, а гэтак магла рабіць толькі сталіца. Адразу вам адсылачка. Памятаеце, як Магілёў ледзьве не стаў сталіцай БССР? Ну вось, лічы, сталічны статус ён меў ужо некалькі стагоддзяў да таго. Ідзем далей. Магілёў вёў свой уласны мескі летапіс і актыўна змагаўся за свае правы перад уладамі Рэчы Паспалітай. Як праяўленне гэтае палітычнае волі вядомая гісторыя з магілёўскім паўстаннем у 1661 годзе. Ну вы ж чулі пра яе, Сергей Миколаевич? Ну, слышал что-то краем ушей. Калі пачалася вайна Рэчы Паспалітай з Масковіяй, то магілёўцы спачатку запрасілі да сябе маскоўскія войскі, бо палічылі, што пад царом-адзінаверцам ім будзе выгадней жыць. Ну, мудрое решение земляки приняли, одобряю. Под Москвой вот точно спокойнее, чем под поляками. Ну, вось відаць, яны гэтак спачатку і падумалі. Але пасля таго, як маскавіты прыйшлі, магілёўцы паглядзелі на іх, паглядзелі і вырашылі, што Рэч Паспалітая, нават з усімі яе праблемамі, усё-ткі лепей за гэтых дзікуноў з усходу. І 1 лютага 1661 года паднялі паўстанне, ды выразалі ўвесь маскоўскі гарнізон. Досыць сабе такі і немалы, і без дапамогі войскаў. Вот это история. Валера, а ты ее не придумал? Ну, не могли так мирные белорусы сделать. Особенно против наших больших братьев. В любом случае, честно говоря, об этой истории лучше сильно не распространяться. Дык а што тут распрастраняцца? Гэтая гісторыя і сёння прысутнічае у нашай рэчаіснасці. Ну вы зірнеце на цяперашні афіцыйны герб Магілёва. Рыцар з мечам. Гэта Войт Леанович, які і падняў паўстанне. Ягоны покліч «Пара» і праз вякі натхняе беларусаў да змагання за вызваленне роднага краю. Час от часу не легче. Лучше бы я этого не знал, Валера. Адведаў усе беды, Сергей Миколаевич. Але ідзем далей. Эканоміка. У 17 стагоддзе магілёўскі магістрат аплаціў у дзяржаўную скарбонку столькі ж, колькі і сталічная Вільня. Гэта было вельмі заможнае место. І гэта пры тым, што знаходзіўся Магілёў, паўтаруся, на самай мяжы з небяспечным усходнім суседам, якога вы, Сергей Миколаевич, па сваёй альбо дурасці, альбо па неабазнанасці называеце братушкамі. Тымі самымі братушкамі, якія наш Магілёў безліч разоў спусташалі падчас войнаў. Ідзем далей. Незважаючы на шматлікія навалы з усходу, Магілёў вельмі цікавы і ў пляне культуры. Да прыкладу, тут з'явілася свая асобная архітэктурная школа. Ёсць нават гэткі тэрмін «магілёўская барока». Да яго адносяць 4 храмы ў самым Магілёве, а таксама 2 царквы ў Воршы і 1 у Шклове. Далей, вельмі цікава Магілёў і як праваслаўны цэнтр. Па ўсім вялікім княстве тады панаваў каталіцызм, а дзейнічалі праваслаўныя брацтвы якраз у Магілёве. Тут і выдаваліся кнігі ад іх. Ну вось аршанская друкарня, дзе быў надрукаваны славянскі буквар і шмат іншых кніг. Гэта шмат у чым вынік магілёўскага феномену. І гэта я толькі пра эпоху ВКЛ расказаў. Пасля падзелу Рэчы Паспалітай значэнне Магілёва зменшылася. Але там цікавых гісторыяў пра гэтае унікальнае место таксама хапае. Да прыкладу, як яно сталася сталіцаю усіх каталікоў Расійскай імперіі. Альбо гісторыя пра Магілёўскую гімназію, адкуль выйшла процьма выбітных дзеячоў. Мікалай Судзілоўскі, Отто Шмідт, Михаил Чарняев и шмат кто яшчэ. Я запутался. Как это столица католиков? Ну, глядзіце, калі Кацярына далучыла ўсходнюю Беларусь да расійскай імперіі, то атрымала раптам у сваё падпарадкаванне немала каталікоў і дазволіла заснаваць для іх каталіцкую епархію со сталіцай у Магілёве. Ладно. А что это за фамилии ты тут называл? Ну, сорамна не ведаць. Отто Шмідт, вядомы даследнік поўначы. Это той самы, который кіраваў экспедыцыяй Чалюскінца. Знаю. Ну, а Мікалай Судзілоўскі – это першы прэзідэнт Сенату Гавайскіх выспаў. Валера, послушай, что ты несешь? Ты что, белины объелся? Ну, вось,
Ну, вось гэтак і было. Ну, паслухайце, ну, патрапіў магілёвец на Гавайскія выспы ў пачатку 20-го стагоддзя. Мясцовыя людзі нашага земляка надта ж моцна палюбілі, бо ён быў добры доктар. Ну і выбралі прэзідэнтам сенату. Як бачыце, былі ў нас прэзідэнты і да вашага бульбянога палкоўніка. Ой, Валера, вот да рассказываешься ты. Ай, не енчыце, Сергей Миколаевич. Ідзем далей. Там яшчэ шмат цікавых прозвішчаў з тае гімназіі. Але, можа, і хопіць на сёння. Я гляжу, у вас уже так, вы нават каўбасу перасталі есці. Слухайце, глядзіце, Магілёў таксама несумненна цікавы імператарскай стаўкай часоў Першай Всесветнай вайны. А таксама тым, што менавіта у Магілёве Мікалай II расказаў сваім генералам пра адрачэнне ад трона. Важная падзея. Да. Трагическая. Вот ты царь, а вот ты не царь. Отдал любимую и поплатился. Да. Знаешь, Валера, ты мне тут уже 10 минут воду на уши льешь. Все, конечно, очень интересно. Православный центр, католическая столица ВКЛ, но ну где это все? Вот я приезжаю в Могилев, вижу Днепр, правительственное здание, как в Минске. Ну, и Могилев, Лифтмашт, наше все, конечно. А где эта вся история? Где? Нету. Ну, як нема. Ну, вы, Сергей Миколаевич, видать, давно не завітвалі ў Магілёў папросту як грамадзянин. Усё як чыноўнік, да як чыноўнік. А трэба ж да людзей пабліжэй быць. Дом, дзе Мікалай II адмовіўся ад трону, стаіць на лобным месцы, дзе і стаяў. Там музей сёння. Праз плошчу ратуша, дзе засядаў магістрат. Яна адноўленая, што праўда, але ж стаіць і ўпрыгожвае место. Касцёл святога Станіслава, з якога кіравалі каталікамі ўсяе імперыі, таксама захаваўся. Фантастычны турыстычны аб'ект. Што праўда, схаваны ў дварах. Недалёка архієрэйскі палац 18 стагоддзя, дзе жыў праваслаўны епіскап, таксама захаваўся. І агулам на пешаходнай вуліцы ў самым цэнтры места стаіць адразу некалькі палацаў. А гэта рэдкасць для Беларусі. І будынак Магілёўскай гімназіі таксама захаваўся. Там і шыльдачка з імёнамі ёсць. Карацей, у Магілёве вельмі файная і насычаная пешаходная вуліца, якая шмат пра што можа расказаць. А калі спусціцца ад яе са стромых схілаў замкавай гары да Дняпра, то можна патрапіць і ў старадаўні Мікалаеўскі манастыр, які ачмурэнны і звонкавага выгляду, і паводле сваёй гісторыі. Ну і гэта толькі самыя знакавыя аб'екты я ўзгадаў. А там рассказывать и рассказывать. Ты что-то рассказываешь про совсем другой Могилев. Мой Могилев другой. Там дом правительства, там Ленин. Ну, вядома ж, куды ж без Ленина? Ну, Ленин думаў пра Магілёў. Гэтак думаў, што мы сёння вымушаныя па аскепках збіраць інфармацыю пра гістарычныя падзеі і нават пра гістарычныя міты гэтага цудоўнага места. Ведаеце, Сергей Миколаевич, што калі ўжо гаварыць пра розныя таямніцы, то менавіта ў Магілёве адбывалася адна з самых таямнічых падзеяў беларускай гісторыі 20-го стагоддзя. Интересно, и какая это? Тут у 1941 годзе знік крыш Ефросіні Полацкай. Ну, фашисты вывезли. Что тут тайного? Конечно, фашисты, як же ж. Не, Сергей Миколаевич, сцяжынка гэтай гісторыі цягнецца на ўсход, і там разгаліноўваецца на дзясятак версію. І гэта цікавая таямніца, якая яшчэ чакае свайго развязання. О, как интересно. Ладно, уговорил. Буду в Могилеве по делам на следующей неделе. Погуляю по этой вашей пешеходной улице, в костел зайду, может, правда что-то интересное. Да. Сходите, съездите, погуляйте. Еще и сувенир не забудьте привезти из Могилева. А что можно в Могилеве купить? Ну, вы же самі это згадывали. Чим вядомы Могилев? Лифтами. Ну, вот, купите лифт, поставьте каля лядовни. Вот, Валера, хорошо, это хорошо. Шутник ты. Иди, бухни с голода. А я пока гродненскую колбаску доем и посмотрю, что питательное можно в Могилеве купить. Пока. Як той казаў, і смех, і грэх. Нават камічна, што я, заходнік, мушу пераконваць усходніка у тым, наколькі яму пашчасціла. Вось намагаюцца нас падзяліць, разарваць Беларусь на заходнюю, на ўсходнюю, на лепшых, на горшых беларусаў. Але ж мы адзіныя,
І лучыць нас усіх гэткіх розных і разнастайных наша цудоўная Беларусь. На гэтым і варта канцэнтравацца. А пра ўсё астатняе абавязкова дамовімся. Папросту трэба размаўляць адно з адным. Як думаеце? Напішыце ў каментарах.